Вітання, сябры! Мяне зовут Софія, і вы глядзіце разумную раніцу. Спрадвеку беларусы з вялікай пашанай ставіліся да ўсяго жывога, асабліва да жывёл і раслін. Важнае месца ў традыцыйнай культуры займаюць дрэвы. Сярод найбольш ушанаваных дуб, груша, ліпа, ялінкі і бярозы. З такімі дрэвамі звязвалі асаблівыя павер'і, складалі легенды. Адзін з важных сімвалаў вясенняга абуджэння сярод дрэў, безумоўна, бярозка. Бяроза распускаецца адным з першых дрэў і мае карысны сок, які збіраюць увесну. Паводле народнага светапогляду бярозка дрэва жаночае, сімвал маладосці, прыгажосці і чысціні. Само дрэва нашы продкі лічылі шчаслівым, якое засцерагала ад зла. Таму і саджалі бярозкі каля хат. Асобна раскажам пра цэлебны нектар бярозавік, свежы бярозавы сок. Час нарыхтоўкі такога напою звычайна распачынаецца ў сярэдзіне сакавіка і працягваецца да сярэдзіны красавіка. Бярозавік пілі свежым, рабілі з яго халаднікі, выкарыстоўвалі ў народнай медыцыне. Але пра ўсё па парадку. У свежым бярозавым соку шмат вітамінаў групы В, а таксама вітаміна С. Багаты такі сок і на мінералы. Змяшчае карысныя для чалавека антыаксіданты і фітанцыды. У народнай медыцыне бярозавік ужывалі для ачышчэння арганізма ад таксінаў, лячылі з яго дапамогай ныркі і суставы. Бярозавік у свежым стане захоўваецца не вельмі доўга, да некалькіх дзён. У нашых продкаў былі разнастайныя спосабы кансервацыі і захавання гэтага напою. Дадавалі ў сок авёс, мёд ці дрожджы, закопвалі ў зямлю ці ставілі ў цёмнае месца. На палесе і сёння гаспадыні робяць напой з бярозавіку і падсмажанага ячменю, падфарбоўваюць бураком. Важная заўвага! Нарыхтоўка бярозавага сока у Беларусі сёння рэгламентуецца заканадаўствам. Збіраць бярозавік можна толькі ў спецыяльна вызначаных месцах. А які рэцэпт захавання бярозавіку ведаеце вы? Дзяліцеся з намі, а мы жадаем вам добрага дня! Да сустрэчы, сябры!